Мы заўсёды разам ужо шмат гадоў. Калі мы перамагаем і калі святкуем, Алівария разам з футболам. Падтрымаем родную каманду разам з Алівария. Алівария з гонарам быць беларускім. Thank you.
Третья замена команды Баты Борисов. Замен с номера 20-го Виталия Родионова. Дякую за бульон. На поле под пятым номером выходит Евгений.